У лютым 2016 Совет Министров Беларуси вынес постанову нумар 101, где оголосил, что громадяне, якія будут дапамагаць державе у борьбе с коррупцией, атрымаюць ад социальной державы у якости подяки грошовую узнагароду памерам от 10 до 50 базовых. То бок, такая прапанова шла ад лукашэнкаўскага рэжыму пасля 20 год беспаспяховай барацьбы супраць карупцыі, якую Лукашенко аб'явіў, калі прыйшоў да улады ў 90-е. Пока будет народный президент, грабить страну никому не будет позволено. Думаю, не атрымоўваецца ў чалавека. Думаю, трэба дапамагчы Рыгорычу. На карысць краіны Беларусь перадусім, тому что Беларусь вечна, а хто такі Лукашенко ў кантэксце гісторыі? Ніхто, 25 кадраў на секунду. І я, канешне, разумеў, што карупцыя з'яўляецца асновай лукашэнкаўскай сістэмы. Але ж спадзяваўся, што Лука не пойдзе публічна супраць уласных абяцанняў. Дык вось, я вырашыў зарабіць 50 базовых, а на лаўца, як кажуць, і звер бяжыць. Мне ў рукі трапляюць цудоўныя дакументы, якія аблічаюць старшыню берасцейскага гарвыканкама Александра Палышынкова ў крымінале. У 2011 годзе ён бескаштоўна выдаў супрацоўніку абласнога дэпартаменту фінансавых расследаванняў Геннадзію Андрасюку зямельны участак па адрасу Дзекабрыстаў 10. Чия кадастровая стоимость тады составляла каля 50 тысячаў доляраў. Але на гэтым участку стаяў трохкватэрны жылы дом. Нічога, у 2013 дом гэты прызнаюць непрыдатным для жытла і руйнуюць яго. А людзям горад выдаў новыя 2- і 3-пакаёвыя кватэры. Можете глянуць трылер з неабвяргальнымі пруфамі, спасылка у описании. Я запублічыў расследование, написал заяву на атрыманне 50 базовых и чакаў падзяку ад дзяржавы за дапамогу ў барацьбе с коррупцией и грошы. Генеральный прокурор и председатель Следственного комитета несут персональную ответственность за соблюдение законности при расследовании уголовных дел, особенно по экономическим преступлениям. Але не! Моя праца не была оценена. Мой бездокорный расследовательский труд послали ў дупу. Але ўсё ж таки наступствы надышлі. Андрасюка выгнали з мусарні, вельмі моцны быў рэзананс, а берасцейскі гарвыканкам адмяніў сваё рашэнне аб перадачы участка Андрасюку. А Палашэнкову за шматлікія скандалы, звязаныя з нерухомасцю і забудовай Берасця, далі падсрачніка і вызвалілі пасаду для наступнай пачвары былога афіцэра расійскага войска Александра Рагачука. Але справу Андрасюка спусцілі на тармазах. І Гена са сваім сямействам, жонкай, 3 дзеткамі зараз там жыве, на Дзекабрыстаў 10. Ягоная крыша спрацавала. А можа і не крыша, можа ён наўпрост нахабны мусар, радня на патрэбных месцах. Наша Ніва, напрыклад, высветліла, што сястра Андрасюка, Алена, працуе інжынерам у БТІ, мае доступ да інфы патрэбнай, а брат яго Лёнька і дагэтуль служыць в дэпартаменце фінансавых расследаванняў. Пакуль я з Кабанавым сядзеў у палоне злачынцы Лукашэнкі, Гена Андрасюк рос, разварочваўся, і на дадзены момант ён самы круты забудоўшчык Берасця. Замуціў нейкі дзіўны спартыўны клуб «Аматар» разам з яшчэ аднім мусарам, які легко гугліцца на луказоне як Юра Мішук. І мусара, рэлтары, зараз па-спрынтарскі забудоўваюць гістарычны цэнтр Берасця. Але сёння ўсё ж такі размова пра Гену.
зносіць старажытныя будынкі па адпрацаванай спалышынковым схеме. Дом прызнаюць аварыйным, непрыдатным для жытла і руйнуюць яго. А Гена на гэтым месцы замест 10-кватэрнага двухпавярховіка будуе 5-этажкі на 100 кватэр. То бок Гена робіць у Берасці то, што хоча, і чыноўнікі у гэтым яму не могуць нічога зрабіць. Хутчэй за ўсё яны разам працуюць, хутчэй за ўсё яны заадно. Але Геннадзь Андрасюк не робіць істотных рэчаў. Ён не будуе інфраструктуры. Ён 100-кватэрныя дамы садзіць на стары вадаправод і каналізацыю, якія пабудавалі 100 год таму. Там, дзе стаялі 10-кватэрныя дома, Гена ставіць 100-кватэрныя. Таксама ён не вырашае праблемы паркінгу пад новай забудовы. Гена разумны чалавек, прашараны мусарок. Ён не будуе дамы на ўсходзе ці на Кавалёўцы толькі ў гістарычным цэнтры, бо тут у цэнтры зусім іншыя цэны на жытло, ды і заробкі суадносна. На жаль, можна шчыра сказаць, што мусар Гена Андрасюк мяняе, незваротна мяняе аблічча Берасці, ды забівае дух горада, дух гістарычнай забудовы. Да. Мусарок такія вось робіць рэчы. Толькі трэба нагадаць, што ў нармальнай дзяржаве Палышанкоў сядзеў бы ў турме за такія справы, а Гена пасля неэтычнага праступка да канца дзён мыў бы машыны на мойне. Але мы жывем у цяжкі час, калі ўладу захапіў і утрымлівае, пры дапамозе мусароў, канешне, злачынца, гаўлятар Пуціна Лукашенка, які разам са сваім гаспадаром распачаў і вядзе вайну з Украінай. Таму такое і магчыма ў нашай шматпакутнай Беларусі. Але гэта пройдзе, Беларусь будзе вольнай. Мусара, памятаеце, ваш босс, бандыт Лука, абяцаў вам, што праз паўгады пасля вашых злачынстваў, якія вы зрабілі дзеля яго ў 20-м годзе, пераступіўшы Канстытуцыю, якую павінны былі бараніць, усё супакоіцца. Але вы бачыце, у норму нічога не прыходзіць. Спакою няма, спакою не будзе. Вы зараз с асалодай узгадваеце той час да 20-го года, калі большасць людзей не ведала, што вы уебаны, і ставілася да вас паважліва. Шмат хто з вас і тады ўжо быў мярзотай, але апагея вы дасягнулі пазней, у 20-м годзе. А зараз вы дакладна ведаеце, як да вас ставяцца людзі. Вы дакладна ведаеце, што людзі лічаць вас чалавечымі адкідамі, маргіналамі, карнікамі, гвалтаўнікамі, чмонямі. Да, вас баяцца, але вамі пагаржаюць, вамі грэбуюць. Вы сталі недатыкальнымі ва ўсіх сэнсах гэтага слова. Я разумею, як вам цяжка зараз усведамляць, што вас выкарысталі як паперу ў прыбіральні. Кроў, якую вы пралілі, зачыніла вам выйсце да нармальнага жыцця. Вы ведаеце, што гэта кроў непавінных беззбройных людзей. Вы ведаеце, акрамя, канешне, самых недаразвітых, і такіх у вас таксама хапае, што вы тады ўчынілі і што чыніце зараз. А Лукашенка зараз вам не можа прапанаваць узамен нічога, акрамя грамадзянскай вайны, которую ён залівае ў вашыя бошкі. Акрамя таго, каб вы і далей чынілі гвалт і кроў. Маўляў, ідзем да канца, бо не маем іншых варыянтаў. А як так стала, што няма іншых варыянтаў? Я сядзеў разам з міліцыянтамі, якія сышлі тады ў 20-м годзе, якія вырашылі не пляміць сябе кроўю ды злачынствамі. А вам што перашкаджала? Шузоны баіцеся? Яна шмат каго у вас і так чакае. Асабліва аматараў збіваць людзей. Напрыклад, а можа вам перашкаджала нежаданне ды няўменне аналізаваць і думаць? Нежаданне несці адказнасць?
Прыйдзецца. Загадваў Лукашенко адказваць вам за кулі і гвалт. Праваслаўны асяцін Юрась Караеў нікога не забіваў. Вы забівалі, вы гвалцілі. Сначала скажу, что я не организовывал насилие. Я организовывал охрану общественного порядка. Вот важная оговорка. І зараз усе вы усведамляеце, што ўсе хады запісаны. Хады запісаны з усіх бакоў, выдаліць нічога нельга, усё застыла ў лічбе. Але ніколі не позна прыпыніцца, пакаяцца і прыняць пакаранне. Вы, звяртаюся да вас, брэсцкія мусары, дакладна ведаеце, што вы кончаныя мразі. Памятаеце, як за мапам выносілі мне дзверы, памятаеце, як вазілі мяне ў сваіх абосраных мусарскіх бобіках па ічу, падкладалі мне ў камеру абосраных бамжоў, як марозілі пры -20 у сваёй машыне. За што? За то, што я паказваў, як вы, падлы, парушалі заканадаўства, збівалі і убівалі людзей? У тым была мая віна. Вы, можа, думаеце, што я вам гэта падару? Или мяне задаволіць ваша адмазка, што вам Самасюк всё гэта загадаў? Не! Самасюка будзе аддзельны спрос. Ну, калі ён не падохне, канешне, а то вашы мрут як мухі. А з Рабушкі ды іншых чмоняў спрос будзе іншы. Так што не думайце нічога такога. Вы злачынцы, вы пераследавалі прыстойнага чалавека. Прыстойнага чалавека з добрай памяццю і з пачуццём справядлівасці. Я выкладаў ваше скотства у сеціва. Нагадаю вам, канал «Народны рэпарцёр». Заходзьце, асвяжыце памяць. Ну, это да таго, што ўсё застыла ў лічбе. А яшчэ лепей схадзіце ў царкву, пакайцеся. І маліце аб тым, каб людзі вам даравалі, бо я тапас. Безумоўна, мы даведаемся, у каго на пабегушках быў шасцёрка Андрасюк. Ці не быў. Пытанне у іншым, што застанецца ад гістарычнай забудовы цэнтра Берасця, якую Андрасюк наўпрост знішчае. Поэтому, друзья, боритесь, иначе никогда мы не построим страну для жизни. Нужно бороться, отстаивать свои права. Разбуры, турмы, муры, браніш свободы до бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.